Кармянскага, Нараўлянскага і Хойніцкага раёнаў. Між тым выбарчая кампанія працягваецца. Другі дзень датэрміновага галасавання у матэрыяле Олега Сенцюрова. У аграгарадку Радуга Веткаўскага района выборы президента сёлета проводятся у будынку сельскага дома культуры. Тут и места хапае, и некалькі запасных выходов для организации бяспекі людей існуе. У 10 гадзін раніцы члены камісіі ускрываюць урну для датэрміновага галасавання. Падчас дзённага перапынку і ўвечары яна абавязкова апечатваецца і знаходзіцца пад аховай супрацоўніка міліцыі. Актыўнасць сельскага насельніцтва увогуле даволі значна залежыць ад надвор'я і адпаведна аб'ёму работ на прысядзібных участках. Зараз яны практычна завершаны. А таму вяскоўцы пачынаюць прыходзіць на участак з моманту яго адкрыцця. Сказваецца і мясцовы менталітэт. Практычна кожны жыхар лічыць удзел у выбарах сваім грамадзянскім абавязкам. Па гэтай прычыне, дарэчы, тут і участак усе разам афармлялі, нават кветкі з дому прынеслі. І нейкія праблемы, калі ўзнікнуць, абяцаюць вырашаць аператыўна. Проблемы таких мы пока не видим, но как-то, если их появляется, мы их быстренько решаем. Есть администрация, значит, агрогородка Радуга. Значит, председатели сельского совета. Мы совместно все решаем эти вопросы. Стала вядомая канчатковая колькасць акрэдытаваных на Гомельшчыне унутраных назіральнікаў 6831 чалавек. Пры такім кантролі нейкія парушэнні наўрад ці магчымыя ўвогуле. Што тычыцца выбаршчыкаў, то асноўная прычына удзелу менавіта ў датэрміновым галасаванні – немагчымасць прыйсці на выбарчы участак 11 кастрычніка, пры тым, што аддаць свой голас неабходна абавязкова. Мы не можем выходные, мы решили проголосовать сейчас. Вот приехал сын, и все вместе собрались всей семьей, идем отдать свой голос. Я считаю, что каждый должен исполнить свой долг. Падчас гэтай выбарчай кампаніі больш увагі ўдзялілі людзям з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі, дзе магчыма выбарчыя ўчасткі размясцілі на пешых паверхах. Гэта больш зручна не толькі для інвалідаў, але і састарэлых. Плюс падрыхтаваліся да работы з людзьмі з дрэнным зрокам. Сёлета упершыню на выбарчых участках з'явіліся спецыяльныя кнігі для людзей, якія страцілі зрок. На 11 старонках уся інфармацыя аб кандыдатах у прэзідэнты. Праўда, каб прачытаць яе, неабходна валодаць так званым шрыфтам Брайля. Традыцыйна падчас датэрміновага галасавання нейкіх забаўляльных мерапрыемстваў на выбарчых участках не праводзіцца, але падрыхтоўка да іх вядзецца. 11 кастрычніка на участках арганізуюць не толькі гандаль і прапануюць канцэртныя праграмы, але і запросіць спецыялістаў, тых жа медыкаў і юрыстаў, напрыклад. В день основного голосования здесь будет организована достаточно культурная массовая программа, очень огромная. Здесь будет организована консультация психолога, будет организована консультация юриста, будет организована консультация представителей Белпочта, Гомельхлебпром привезет свою выставку и многие-многие другие службы. Олег Сенцюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». У военкоматах Гомельской области працягваюцца мерапрыемствы по прызыву на службу ва ўзброенай сілы Рэспублікі Беларусь. Сёння галоўная ўвага правядзенню медыцынскіх камісій і адбору прызыўнікоў у канкрэтнай вайсковай часці. Як даведаліся нашы карэспандэнты, першая адпраўка ў армію запланавана на сярэдзіну наступнага месяца. Спачатку збор дакументаў на кшталт даведак аб саставе сям'і і характарыстык з месца працы, потым непасрэдна медыцынская камісія. Урашы кажуць, што падмануць іх немагчыма. Усе з вялікім вопытам практычнай работы. Іншая справа, што значная колькасць прызыўнікоў па стане здароўя ў мірны час для вайсковай службы не падыходзіць. Здзіўляцца тут няма чаму. Са спортам сябраваць сталі менш, затое перад камп'ютарам знаходзяцца гадзінамі. Где-то около 30% призывников на сегодняшний день являются негодны к службе в армии в мирное время. И заболевания, по которым негодны считаются, это сердечно-сосудистая система, в основном нарушение ритма, опорно-двигательная система, плоскостопие, сколиозы, кифозы. Яшчэ каля 40% прызыўнікоў па розных прычынах атрымліваюць адтэрміноўкі ад ваеннай службы. Разам з тым, нейкіх праблем з камплектаваннем узброеных сіл у военкаматах не бачаць. У усялякім разе прызыўнікоў хапае і ў зенітна-ракетныя часці, і ў авіяцыю. Тым больш, што тых, хто жадае служыць, сярод сучаснай моладзі шмат. Першая адпраўка новага папаўнення ва ўзброеныя сілы з Гомеля запланавана на 16 лістапада. Маладыя людзі пагаджаюцца. Спачатку будзе непроста. У арміі зусім іншы лад жыцця. Але па вялікім рахунку гэта часовыя цяжкасці, пры тым, што плюсы ад службы таксама немалыя. Желательно иметь готового специалиста, а вооруженные силы, они способны подготовить как в военном отношении специалиста, так и в гражданском. Поэтому я думаю, что молодые люди ничего не потеряют, а наоборот только приобретут, когда пройдут службу в вооруженных силах. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Евген Макенко, телерадиокомпания «Гомель».
Военный комиссар Гомельской области Андрей Крывоносов стане сегодня гостем интерактивной программы «Диалог» телерадиокомпании «Гомель». Передача выйдет в эфир на телеканале «Беларусь-2» в 18 годин 5 хвилин. Онлайн-трансляция доступна на сайте телерадиокомпании «Гомель» tvr.gomel.by. Свои питания гостю студии вы можете задать, потелефоновавши по номеру промога эфиру в Гомеле 77 68 45. Масштабны і відовішна камерны хор Гомельской областной филармонии азначыў 35-годдзе з дня свайго заснавання. У абласным драматычным тэатры з нагоды свята быў дадзены вялікі юбілейны канцэрт пад кіраўніцтвам мастацкага кіраўніка і галоўнага дырыжора, заслужанага дзеяча культуры Рэспублікі Беларусь Алены Сакаловай. Нашы корэспандэнты не абмінулі ўвагай гэтую значную культурную падзею. С падрабязнасцямі Вераніка Варашыліна. Артыстаў зала сустракае аншлагам пад акампанемент бясконцага шлейфу апладысментаў. З першых акордаў святочнай праграмы гледачы акунаюцца ў незабыўны свет старадаўніх і харавых рамансаў, непаўторных шэдэўраў рускіх і замежных кампазітараў, якія ствараюць атмасферу узвышанасці. Камерный хор Гомельской областной филармонии был заснаваны заслуженным работником культуры БССР Алексеем Лукомским. На пачатку 80-х ён стаў першым прафесійным калектывам гэтага жанру ў Беларусі. З 1989 года мастацкім кіраўніком і галоўным дырыжорам камернага хору з'яўляецца заслужаны дзеяч культуры Рэспублікі Беларусь Алена Сакалова. Усё сваё жыццё яна прысвяціла музыцы, сапраўднай, выдатнай, якаснай, якая вядзе слухача да ўзвышанага, узбагачае яго духоўна, уздымае над мітуснёй. Пад кіраўніцтвам Алены Сакаловай калектыў дасягнуў высокага прафесійнага і мастацкага ўзроўню. Царкоўна-славянская духоўная музыка, айчынная і замежная класіка, вакальна-харавыя мініяцюры і лепшыя сусветныя джазавыя кампазіцыі. Сёння ў рэпертуары камернага хору Гомельскай абласной філармоніі ўся музычная палітра. І гэта адна з прычын поспеху гомельскіх выканаўцаў. Лучше, конечно, всего, когда зритель сидит, слушает именно разные жанры. Когда вот в одно и то же, это, кажется, можно надоесть. Но мы стараемся именно разнообразить репертуар. Я думаю, в этом и успех. И хорошо его делать. Вот и все. Яшчэ адна адметная творчая рыса калектыву уласцівы толькі яму арыгінальны тэмбр і разнастайнасць моцных галасоў. Сёння 24 артысты выконваюць музычныя творы, якія напісаны ў разліку на куды больш значную колькасць музыкантаў. Задавальненне ні з чым не параўнальнае. Это вот уникальный какой-то вот коллектив, который имеет свой тембр. Вот, как мы знаем, вот это тенор звучит, это баритон, там сопрано. То вот хор, их немного, а поют как большая капелла. Это очень... И вот эти именно голоса плюс произведения. Разнастайнасць рэпертуара і высокае выканальніцкае майстэрства зрабілі камерны хор Гомельскай абласной філармоніі вядомым не толькі ў Беларусі. Калектыў неаднаразова выступаў у Расіі, Германіі, Польшчы, Эстоніі, Літве. Іх заўсёды шчыра і душэўна прымаюць у многіх краінах свету. Вераніка Варашыліна, Ігор Марышчанка, телерадиокомпания «Гомель». Запіс юбілейнага канцэрту камернага хору Гомельской областной филармонии под кіраўніцтвам Алены Сакаловой вы можете убачыць у эфиры телеканала «Беларусь-4 Гомель». Яго трансляция отбудется ў нядзелю 11 кастрычніка у 15 годин 40 хвилин. Навіны рэгіёна, інфармацыю о проектах телерадиокомпании «Гомель» вы можете знайсці на нашем сайте в интернете по адрасе www.tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі працавала Маргарыта Шубукова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Суперсенсация! Единственный в мире африканский жираф, танцующий вальс и целующий зрителей. Ягуары, волки, пумы в одной клетке. Гимнасты, эквилибристы и знаменитый клоун Бо. Только до 18 октября. Экзотик-шоу в Гомельском цирке. В новой коллекции «Осень-зима» вы найдете свой желанный образ. Элема уже в магазинах города.
Thank you.